З 11 по 31 сакавіка ў Шклоўскім раёне праходзіць рэспубліканская прафілактычная акцыя «Дзень бяспекі. Увага ўсім». Мэта акцыі данесці да як мага большай колькасці людзей думку пра тое, што толькі павышэнне культуры жыццядзейнасці здольна выправіць сітуацыю, якая склалася з пажарамі і гібелю людзей на іх. У рамках акцыі праходзяць прафілактычныя мерапрыемствы ў дзіцячых і гандлёва-забаўляльных цэнтрах, установах адукацыі і спартыўных аб'ектах. Для таго, каб праверыць, наколькі правільна могуць дзейнічаць педагогі і навучэнцы школ у выпадку ўзнікнення надзвычайных сітуацый, работнікі Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях у рамках акцыі правялі адпрацоўку эвакуацыі ў сярэдняй школе номер 4. На сегодняшний момент это уже наша третья эвакуация в этом учебном году. Поэтому, если, скажем, у нас все нормально сложилось, то это совокупность и обучения, и практики. Вот отсюда и результаты, я думаю. Адпрацоўка плана эвакуацыі прайшла добра. У запланаваны час вучні і педагогі уклаліся, паказаўшы, што могуць правільна дзейнічаць у выпадку ўзнікнення надзвычайных ситуаций. Эвакуация в учреждениях образования проводится с целью того, чтобы дети могли отработать совместно с учителями свои действия при возникновении той или иной чрезвычайной ситуации, дабы при ее возникновении не впадать в панику, а четко выполнять и правильно свои действия по эвакуации из здания школы, чтобы не усугубить самим свое положение. У рамках акцыі ў сельскіх населеных пунктах пройдуць навучальныя семінары па дзеяннях у надзвычайных сітуацыях, будуць дэманстравацца відэафільмы на супрацьпажарную тэматыку, раздавацца памяткі і іншае.